Ну што ж, магчыма, многія з вас ўжо ведаюць, напярэдадні позна ўвечары быў заблакаваны і выдалены з Ютубу кліп на песню «Воіны ранку» выканаўцы «Белы легіён», кліп, які я змантаваў і змясціў у сябе на канале 4 дні таму. Таксама я атрымаў афіцыйнае папярэджанне ад Ютубу за парушэнне аўтарскіх правоў. Пры гэтым кліпы на гэтую песню па-ранейшаму дасяжныя на Ютубе, на іншых каналах. Мой жа кліп выдалялі адрасна, уручную. Скарга прыйшла з мэйлу, які нават не гугліцца. Пакрыўджаны бок – гэта таварыства з абмежаванай адказнасцю з Масквы, Саюз Мьюзік, афіцыйная прэтэнзія, выкарыстанне мною ў кліпе аўдыёкампазіцыі гурта Ляпіс Трубецкой «Войны света». Пры гэтым прэтэнзія чамусьці толькі да мяне, хаця я ў адрозненне ад іншых аўтараў, іншых кліпаў на гэтую песню рабіў свой кліп на просьбу выканаўцаў, якія ў сваю чаргу атрымалі дазвол на выкарыстоўванне гэтай аўдыёкампазіцыі. Што далей? Для аднаўлення кліпу на канале мне патрэбны пісьмовы дазвол ад праваўладальнікаў. Калі я яго атрымаю, то тады змагу падаць апеляцыю і паспрабаваць аднавіць кліп тут на канале. Ну а калі не, то не. У апісанні пад гэтым відэа я змясціў спасылку на мой профіль на платформе Vimeo. Там я заліў таксама гэты кліп, яго можна паглядзець, падзяліцца сябрамі і нават сцягнуць. У кожным выпадку канал працягвае сваю дзейнасць, а таму і надалей застаемся разам.